Тэлеканал «Беларусь-1» пачынае прамую трансляцыю велікоднага богослужэння з галоўнага храма нашай краіны Мінскага святадухавага кафедральнага сабора, ля сцен якога мы зараз знаходзімся. І вы бачыце, колькі народу сабралася каля сцен храма, таму што ў гэтую святую ноч кожны праваслаўны хрысціянін імкнецца трапіць у храм, але, на жаль, у вялікіх гарадах у нас храмаў не так многа, каб усе маглі, хто хоча, там змясціцца. У велікодную ноч богослужэнне пачынаецца з пасхальнай паўночніцы, за якой следуе утрання, потым першы час, трэці і шосты часы і бажэственная літургія. Зараз у саборы ўжо закончылася пасхальная паўночніца. Яна пачалася прыкладна ў 11 гадзін, на пачатку 12 гадзіны. І праз некалькі хвілін пачнецца хрэсны ход, з якога пачынаецца пасхальная утрання. Самая Пасха наступае толькі апоўначы, так што пакуль ёсць некалькі хвілін часу, хачу павітаць усіх нашых тэлегледачоў, хто вырашыў сёння пабыць у экрана тэлевізара і памаліцца разам з намі. Апошнія хвіліны святой і вялікай суботы. Богослужэнне вялікай суботы, якая заканчваецца, гэта малітвены роздум, прысвечаны часу паміж смерцю Хрыста і яго ўваскрасеннем. Учора, у Вялікую пятніцу, Гасподзь быў распяты, ён памёр на крыжы і пры наступленні вечара быў зняты з крыжа і пахаваны. Сёння, у Вялікую суботу, Христос сваім прачыстым целам спачывае ў магіле. Таму субота – гэта дзень спакою. У каноне Вялікай суботы, які быў прачытаны на паўночніцы, праводзіцца паралель паміж тым, што Гасподзь некалі стварыў свет за 6 дзён, а ў 7-ы дзень спачыў ад спраў сваіх, і сённяшні дзень Вялікай суботы, калі Гасподзь спачывае у магіле. У першым трапары 4-й песні канона сказана: «Ты асвяціў сёння 7-й дзень, які благословіў, на пачатку супакаеннем ад спраў, бо ты ўсё аднаўляеш і абнаўляеш, спачываючы Спасителю мой і прыцягваючы да сябе». Зараз мы чуем, я спадзяюся, што усе вы чуеце ціхі спеў, які даносіцца з алтара. У воскресенне Твоё, Христе Божа, ангелы апяваюць на небёсах, і нас спадобі чыстым сэрцам Тебе славіць. Вось ужо наступны раз, другі раз гэты спеў гучыць выразней. І сэнс, чаму менавіта так гэтым спевам пачынаецца хрэсны ход і пасхальная служба, і пачынаецца гэты спеў у алтары, у самым святым месцы праваслаўнага храма, таму што алтар з'яўляецца сімвалам неба, а першымі, хто даведаўся пра уваскрасенне Христова, былі святыя ангелы. Цяпер мы бачым з вами, што духавенства ўжо
вийшла з алтара і виходить тепер з самого храма, і починається хресний ход. Гэты спеў у Воскресенне Христова убачивши, гучить на кожній у Воскресенне Твоє, Христе Спасе, ён гучить періодично на протягу всього года, але сёння ён асабліва кранае нас усіх, тому што ён сведчыць аб гэтай таямніцы, якая адбылася, таямніцы у Воскресення, пра якую першымі даведаліся святыя ангелы. І вось таму пасхальнае богаслужэнне пачынаецца у святым алтары, дзе духавенства стаіць вакол спачатку святого прастола. Той, хто узначальвае богаслужэнне, кадзіць святы прастол і увесь алтар, і потым вось гэтым спевам у Воскресенне Твоё, Христе Спасе, ангелы апяваюць на небесах, і нас спадобі на землі чыстым сэрцам Тебе славіць. З гэтым спевам хрэсны ход абыходзіць вакол храма. Што азначае гэты хрэсны ход? Праваслаўнае богаслужэнне мае вельмі глыбокі сімвалічны характар. І хрэсны ход нагадвае тыя свяшчэнныя хвіліны, калі жанчыны-міраносіцы у начной цемры ішлі да магілы Господа, да гробу Господняга, каб аддаць яму пашану, каб памазаць яго прачыстае цела. І гэтаксама і мы усе у гэтую святую велікодную ноч пачынаем богаслужэнне утрані з хрэснага хода. Ёсць у гэтага літургічнага дзеяння і яшчэ адзін глыбокі сэнс. Пасля сваёй крыжовай смерці Гасподзь плоццю сваёю прабываў у гробе, а душою сваёю сышоў у пекла і разагнаў цемру яго. Да таго часу, пакуль Гасподзь душою сваёю не сышоў у пекла, да таго часу патрыярхі старога запавету, прарокі, праведнікі, хаця і не былі у глыбокай цемры, як грэшнікі, аднак і не маглі выйсці з ценю смерці і не бачылі поўнага святла. Яны мелі зерне святла, яны мелі веру у будучага Хрыста, які меў прыйсці, які быў прадвешчаны пророкамі старога запавету. Але толькі яго сапраўднае прышэсце да іх і дотык бажэственнага святла мог запаліць іхнія свяцільнікі святлом сапраўднага нябеснага жыцця. Іхнія душы, нібы мудрыя дзевы з вядомай евангельскай прытчы, былі паблізу нябеснага хораму,
але толькі Христос мог адамкнуць гэтыя дзверы неба і раю. І хрэсны ход вакол храма у начной цемры нагадвае усім нам пра гэта. Вось стаім мы уночы перад зачыненымі дзвярыма храма, нібы перад зачыненымі варотамі раю. І царква нам хоча сказаць: так было да ўваскрасення Христовага. Дзверы рая былі зачынены. Чалавек быў пазбаўлены уваходу у вечнае жыццё. І так было б вечна, калі б не было ўваскрасення Христовага. Вернікі, якія засталіся ў храме, мы бачым і такіх людзей. Яны чакаюць, пакуль хрэсны ход вернецца зноў, хаця самы пачатак богаслужэння будзе ўсё-такі не ў храме, а будзе перад яго варотамі. Вось мы зараз бачым на экранах побач з кафедральным саборам новы будынак з невялічкаю церкаўкай. Это будынак духоўнага асветніцкага цэнтра, які ў гэтым годзе будзе дабудаваны, скончаны і які стане асяродкам праваслаўнай асветы для жыхароў сталіцы. І вось якраз мы бачым зараз, што міма гэтага будынку ўжо з'явіўся хрэсны ход, які амаль абышоў увесь вакол усяго кафедральнага сабора, і хрэсны ход цяпер набліжаецца да дзвярэй храма, набліжаецца да ўваходу ў храм. Зараз вельмі важна вось звярнуць увагу пасля таго, як увесь хрэсны ход прыйдзе да дзвярэй храма, да ўваходу ў храм. Вельмі важна звярнуць увагу на сімвалічныя дзеянні, якія будуць адбывацца. Богаслужэнне, я нагадаю, вось богаслужэнне сённяшняе, як і кожную Пасху, узначальвае высокапрэсвяшчэннейшы Філарэт, мітрапаліт Мінскі і Слуцкі, патрыяршы экзарх усей Беларусі, які узначальвае нашу беларускую праваслаўную царкву з восені 1978 года. Вось, і кожны год нязменна менавіта ў кафедральным саборы узначальвае самыя важныя богаслужэнні на працягу усяго царкоўнага года. Ну і, канешне, такім самым галоўным богаслужэннем з'яўляецца богаслужэнне Святой Пасхі, таму што Пасха – это свята над усімі святамі і урачыстасць з урачыстасцей. Вось мы бачым, як хрэсны ход цяпер набліжаецца да дзвярэй храма,
и владыка митрополит с кадилом у руках окадил святые иконы и харугви. Харугви – это церковные стихи. Так само с иконами у руках владыки митрополита, акрамя кадила, пасхальны трохсвечнік. Гэтыя тры свечкі нам нагадваюць і пра Святую Троицу, і пра Воскресенне Христова у трэці дзень. Слава святей, единосущей и животворящей и нераздельной Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Вось першыя словы пасхальнай утренні. Благословение Святой Троицы, уславление Святой Троицы, слава Святой и одиносутной, и животворной, и нераздельной Троицы, завжды, цяпер и завсёды, и на веки веков. И певчие у отказ сказали «Аминь», что в перекладе з еврейской мовы означає сапраўды так, і зараз духавенства спевае трапар Пасхи. Христос увоскрес з мертвых, смертью смерть перамогши, і тым, што ў магілах даўшы жыццё. Трапар – гэта галоўны богаслужэбны спеў, які выказвае самую сутнасць свята, і таму ён некалькі разоў гучыць на працягу богаслужэння, а што датычыць пасхальнага трапара, то ён паўтараецца вельмі часта, бо ён у немногіх словах найлепш перадае невымоўную пасхальную радасць, якою перапоўнены цяпер нашы сэрцы. І вось гэтыя словы «Христос увоскрес з мертвых» мы так чакалі пачуць, і нарэшце яны прагучалі і у Мінскім кафедральным саборы, і ва ўсіх храмах праваслаўных нашай бацькаўшчыны. Пасля таго, як владыка митрополит зрабіў знак крыжа кадзілам і прамовіў словы уславлення Святой Троицы, дзверы храма былі адчынены, і вось гэты чын адкрыцця дзвярэй храма нагадвае нам пра ангела, які адваліў камень ад уваходу ў пячору, дзе ляжала цела Иисуса. Разам з тым храм – гэта вобраз раю, і царква навучае нас, што Господь Иисус Христос сваім крыжом, это значыць сваёй смерцю на крыжы, сваім распяццем на крыжы, разбурыў тую сцяну, якая аддзяляла чалавека ад Бога, і адкрыў усім нам уваход у Царство Небеснае, сам першы узашоўшы на неба. І вось цяпер напоўнены святлом храм чакае усіх для молитвы.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Пасха – гэта свята перамогі Господа над смерцю, перамогі над дьяволом, перамогі над пеклом. Воскресенне Христова сапраўды увяло нас у рай. Воскресенне Христова зрабіла магчымым для нас уваход у рай. І вось сімвалічна ў праваслаўным богослужэнні гэта выяўляецца ў тым, што пасля пасхальнага спеву «Христос уваскрэс з мёртвых» духавенства уваходзіць у святы храм і следам за духавенствам уваходзіць увесь народ, увесь хрэсны ход, як сімвал уваходу, вступлення у вечнае жыццё, якое Господь нам здабыў сваёю смерцю і сваім воскресеннем. Цяпер гучыць вялікая Ектинія. Слово «ектинія» у перакладзе з грэчаскай мовы азначае працяжнае або стараннае маленне. Ектинія, якая зараз гучыць, называецца вялікай, таму што яна складаецца з найбольшай колькасці прашэнняў у параўнанні з іншымі ектиніямі, альбо яшчэ яна мае назву «мірная ектинія». Мірнай яна называецца таму, што пачынаецца словамі «мірам Господу памолімся». І гэтыя, здавалася б, вельмі простыя словы не ўсе разумеюць, бо у перакладзе з царкоўна-славянскай мовы на беларускую было бы так: «У миры Господу помолимся». У миры – это значит примирившийся с усими нашими ближними. И у миры – это значит будем молиться Господу со спокойным духом, вольным от усякого гневу, от усяких крыўд альбо ворожасти. Текст Великой Ектинии вельмі старажытны. Большасць яе прашэнняў мы знаходзім яшчэ у Клімента Александрійскага, які жыў у другой палове другога стагоддзя, на пачатку трэцяга стагоддзя. Прашэнні Великай Ектиніі прамаўляе дыякан, які знаходзіцца на Саліі. Салія – гэта узвышэнне перад іканастасам. І вось зараз дыякан закончыў прашэнні Ектиніі, а заключны выгалас прамаўляе свяшчэннік. Гэтыя словы звернуты да Господа Бога, Святой Троіцы, бо належыць Табе усякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. І
следом за Великой Ектиньей пачынаецца спеў пасхальнага канона. Канон – гэта гімнаграфічная кампазіцыя, якая складаецца з 9 песняў. Кожная песня складаецца з ірмаса і трапароў. На ўсіх службах, акрамя велікоднай службы, ірмасы спяваюцца, а трапары чытаюцца. Толькі пасхальны канон спяваецца цалкам увесь. Вось некаторыя фрагменты з пасхальнага канона, які зараз гучыць. Дарэчы, ён быў складзены, напісаны ў 8 стагоддзі. Аўтар яго – грэчаскі багаслоў і гімнограф святы Іан Дамаскін. Вось першая песня, якая зараз гучыць у перакладзе на беларускую мову. «У воскресенье день, просветлимся, люди, Пасха, Господняя Пасха, бо от смерти до життя и от земли на небо Христос Бог привел нас, что пеем песню перамоги. Христос воскрес з мертвых. Очистим почуцці и убачим Христа, які зяе неприступным святлом у воскресення, і радуйтеся, ясно почуем от Яго, спеваючи песню перамоги. Небесы достойно нехай веселятся, и земля нехай радуется, нехай святкуе увесь свет, бачны и небачны, бо повстав Христос, радость вечная». Теперь гучыць малая Ектинья. Асаблівасць пасхальнага богослужэння першага дня Пасхі, пасхальнай ночы у тым, што на утренні гучыць малая Ектинья пасля кожнай песні канона. Звычайна яна бывае толькі пасля 3, 6 і 9 песнях. І пасля Ектиньі будзе гучаць 3-я песня канона, якая вось зараз пачнецца. І паслухайце фрагменты з 3-й песні канона у перакладзе на беларускую мову. Теперь усё наполнилось святлом, небо и земля и прадонне. Нехай святкуе усё тваренне паўстанне Христа, и ў ім умацоўваецца. Христос воскрес з мёртвых. Учора я быў пахаваны з табою, Христе. Сёння, як ты воскрес, паўстаю разам з табою. Прослав же ты сам мяне з собою, Спасителю, у Царстве Твоим. Шановныя тэлегледачы, мы у час нашай трансляцыі будзем рабіць невялічкія паўзы для таго, каб вы маглі пачуць пасхальныя віншаванні архіерэяў беларускай праваслаўнай царквы. І вось зараз мы на некалькі хвілін пераключымся з Мінскага кафедральнага сабора, каб пачуць пасхальнае віншаванне архіепіскапа Віцебскага і Аршанскага Дмітрія і епіскапа Брэсцкага і Кобрынскага Іана. Христос воскресе! С чувством глубокой радости
сердечный. Хочу вас всех поприветствовать этими замечательными словами. В свое время святитель Филарет, митрополит Московский, говорит: как бы часто мы не повторяли эти слова, мы никогда не устанем их повторять, потому что при их произношении как бы меняемся вокруг нас все. Вера во Христа Спасителя из мертвых воскресшего преображает окружающий нас с вами мир. Мы с вами ощущаем, особенно в храме, вот это великое благо воскресения Господня. Ощущаем уже не словом, а своим сердцем. Ощущаем внутренним своим явлением и ощущаем эту новую совершенно жизнь. И сколько людей не приходит в свет, они все буквально преображаются, когда после крещения, особенно в зрелом возрасте, исповедуют сами Христа, Его ощущают церковной своей прекрасной жизнью. Меняется вокруг нас, ибо в свое время апостол Петр спросил у Христа: а кто же может спастись? И Господь ему отвечает, что человеку без помощи Божьей спастись невозможно. Именно помощь Божья через веру, через обращение в Господа нашего Иисуса Христа, через Его воскресение воскрешаются и наши с вами души. Пусть же радость о воскресшем Господе, дорогие, всегда освещает наш жизненный путь, помогая нам с вами в трудностях земных, которые, безусловно, даются каждому из нас. И этот крест в большей или меньшей степени все мы с вами несем. Сей день Егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Христос воскресе, воистину воскресе. Светися, светися, новый Иерусалиме, слава Господня на тебе воссия. Приветствую вас, дорогие отцы, братья и сестры, вечно живыми словами. Христос воскресе! Эти слова дают нам надежду на вечную жизнь. Жизнь с Богом на земле и жизнь с Богом в Царстве Небесном. Желаю, чтобы воскресший Господь воскресил наши души для доброделания здесь, на земле, и воскресил нас, когда Он придет второй раз на землю, для того, чтобы жить с Ним в Царстве Небесном, для того, чтобы прославлять Его и на земле, и на небе, для того, чтобы оправдать высокое доверие православного христианина. Христос воскресе, воистину воскресе! С праздником Пасхи, дорогие отцы, братья и сестры! Христос воскресе! У Мінскім кафедральным соборе працягваецца пасхальнае богослужение, и уже закончилася третья и четвертая песни. Пасля третьей песни спеваліся и покаи. Асабліва такі спев вельмі важны по зместу, тому я зараз вам нагадаю яго змест у беларускім перакладзе. Жанчыны, якія прыйшлі з Марыяй да світання і знайшлі камень адвалены ад гроба,
пачулі ад ангела: «Што вы шукаеце, як чалавека сярод мёртвых, таго, хто жыве ў святле вечным? Паглядзіце на пахавальныя палотны і спяшыце абвесціць свету, што паўстаў Гасподзь, які умерцвіў смерць, бо Ён Сын Бога, які спасае род чалавечы». Вось цяпер паслухайце першы трапар 4-й песні пасхальнага канона. «Благословенный наш венец Христос добровольно подвергся закаленню за ўсіх, як аднагадовае ягня у якасці ачышчальнай пасхі, і зноў зазяў нам з гроба Ён прыгожае сонца праўды». Зараз заканчваецца 5-я песня канона. Вось некаторыя трапары 5-й песні канона. «Устанем глыбокім раннем, і замест міра прынясем уладару песню, і ўбачым Хрыста, сонца праўды, якое апраменьвае усіх жыццём. Христос уваскрэс з мёртвых. Пабачыўшы безмерную міласэрнасць Твою, Христе, звязаныя пекельнымі аковамі, радасна рушылі да святла, праслаўляючы Пасху вечную. Христос уваскрэс з мёртвых. Со светильниками в руках пойдем насустрач Христу, які выходзіць з гроба, як жаніх, і разам з радасна-святочнымі чынамі ангелаў будзем святкаваць Пасху Божую спасительную. І гэта заканчваецца ектинія пасля 5-й песні канона. Адна з адметнасцяў богаслужэння у велікодную ноч заключаецца ў тым, што на кожнай песні канона свяшчэннік, трымаючы святы крыж і трохсвечнік, кадзіць алтар, а потым народ з саліі і вітае ўсіх вернікаў словамі «Христос уваскрэс». І вось мы гэта ўжо бачылі, і цяпер зноў мы бачым чарговую пару свяшчэннікаў. Калі у храме свяшчэннікаў многа, то яны гэта робяць парамі. І павітаўшы тых вот зараз людзей, якія стаяць у храме, яны выходзяць нават за дзверы храма для таго, каб прывітаць і той народ, які стаіць за сценамі храма, які не змог увайсці у храм з-за недахопу месца. Вось гэтае каджэнне і вітанне неаднаразовае на працягу ўсяго пасхальнага богаслужэння сімвалізуе шматразовыя яўленні уваскрэслага Хрыста сваім вучням і сваім паслядоўнікам. А прыемны пах казільнага фіміяму сімвалізуе тую радасць, якую кожны раз прыносіла вучням Христовым яго яўленне. Вядома, што Гасподзь пасля свайго ўваскрэсення, як нагадвае нам царкоўнае паданне, царкоўная традыцыя, Гасподзь спачатку явіўся сваёй прачыстай маці, потым явіўся святой Марыі Магдаліне, потым сваім двум вучням, якія ішлі ў Эмаус. Гэта каля Іерусаліма невялікае паселішча.
затым явіўся усім апосталам, акрамя апостала Фамы, праз тыдзень усім апосталам, сярод якіх быў ужо і Фама, і потым явіўся апосталам на моры галілейскім, калі яны рыбу лавілі. Было яшчэ явленне 500 веруючым. Так што вось у Евангеліі згадваюцца многія явленні у воскресла Господа, таму што, як мы памятаем, Господь пасля свайго уваскрасення 40 дзён быў на зямлі, сустракаўся са сваімі вучнямі, іх навучаў, ім нагадваў тое, што гаварыў раней, іх суцешаў, натхняў на далейшую пропаведь святого Евангелия. І можна сказаць, што дзякуючы уваскрасенню Господа і стала магчымым існаванне святой царквы. Таму што калі Господь быў замучаны і памёр на крыжы, то апостолы былі ў роспачы, і здавалася, што хрысціянства, не паспеўшы з'явіцца на зямлі, ужо знікне. Апостолы в страху і в роспачы затаіліся. А пасля таго, як яны ўбачылі Господа ўваскрэслым, канешне, яны ўзрадаваліся, і перамога Христова над смерцю натхніла іх так, што яны безбоязна ішлі і прапаведалі святое Евангелие. Толькі што прагучаў пасля 6-й песні, прагучаў кандак пасхальны. Кандак – гэта другі па значнасці пасля трапара спеў у гонар свята. Паслухайце змест кандака у беларускім перакладзе. «Хаця ты бессмяротны і сушоў у магілу, але знішчыў ты сілу пекла і ўваскрэс пераможцам Христе Божа, сказаўшы жанчынам-міраносіцам, радуйцеся, апосталам сваім даючы мір, падшым ты даеш уваскрасенне». Потым прагучаў ікас пасля кандака, дзе зноў успамінаюцца жанчыны-міраносіцы, якія прыйшлі да грабніцы Христовай, каб памазаць яго цела. А цяпер вы чуеце гімн «Воскресение Христово видевши». Гэты спеў гучыць на кожнай нядзельнай утрані, а сёння на Велікдзень ён спяваецца тройчы. Вось яго пераклад з царкоўна-славянскай мовы на нашу сучасную беларускую. «У воскресенье Христова убачивши, поклонимся святому Господу Иисусу, одиному безгрешному. Крыжу Твоему мы поклоняемся владару, и святое воскресенье Твое опеваем и славим. Бо Ты Бог наш, а проча Тебе іншага не знаем, имя Твое называем. Придите, усеверные, поклонимся святому Христовому воскресенью. Бо праз крыж прийшла радость усему свету. Заўжды, благословляючи Господа, опеваем у воскресенье Яго. Бо, перацярпеўшы распяцце, Ён смерцю смерць перамог». Цяпер вы бачыце, што увесь народ спявае гэты гімн, а протадыякан кіруе. Amen.
архімандрита Філарета, патріарша екзарха усяє Білорусі. Узлюбленные архипастыры, пастыри, монахи, все верные дети Белорусской Православной Церкви. Христос воскрес! Церква Христова теперь радуется. Народ Божий святкує, небо и земля освятляются святлом Христового у воскресенья. Зусім недавно мы молитовно переживали дни смутку. Той, кого с радостью сустракав увесь Иерусалим, надея всех концов земли, Сын Человечий, был сганьбованный и распятый. И вось мироносицы со страхом и радостью великою оповещают нас, як неколи апостолов, про суд. Гроб пусты. Ангел Господний добровестит им, ведаю, что вы Иисуса распятого шукаете. Яго нема тут, Ён у воскрес. У гэтые светлые дни церква радостно опевая повстання з померлых Сына Божьего, Сына Человечего. Сапраўды святая и достойная всякой урочистости гэтая ночь, спасительная и светлозарная, светлоносного дня у воскресенья предвестница, у якую вечное святло с гробов плоти для всех зазяло. Пасхальный канон. Святло життя протягивает до себе все живое. Завеса, что поделяет свет ангелов и людей, свет живых и померлых, теперь сорванное у воскреслый Господь, об'ядновує всіх. Як же нам уместить гэтую найвялікшую падею? Для нас звыкла на пасхальный воклич «Христос у воскрес» отказывать сапраўды у воскрес. Гэтые вокличи становятся натуральным выражением нашей урочистости. Але не так просто было видовочцам распятия поверить у суд у воскресения. Христос воскрес, а мироносицы идут оплакивать распятого. Христос у воскрес, а апостолы не поверили словом добровестниц. Христос у воскрес, а Лука и Клеопа недоумевают перед обличчем своего божественного сподорожника. Ты один из подорожных у Иерусалиме не ведаешь про тое, что отбылося им у гэтые дни. Читаючи про гэта, можно подумать, что на месцы вучняў, якія сумняваліся, мы были больш чуйнымі, але жыццё пераконвае нас в адваротным. Часто мы не здольныя на увагу нават один до одного. Часам мы не толькі не бачым, але і не хочам убачыць у ближнім вобраз і падабенства Божие. Але любимый вучень Господа, апостол Иоанн Богослов, ясно сцвярджае, калі хто кажа, я люблю Бога, а брата свайго ненавидеть, то ён і лгун. Бо хто не любить брата свайго, якога бачыць, як можа любіць Бога, якога не бачыць? Менавіта да сцвярджэння любові накіраваны заклік Христа, калі любіце мяне, то заповеди мои выканаете. Господь клича нас с отвагою любови переодолеть уласную гордыню и у покоры сердца подняться вышей за уласные страсти. Только так мы долучимся до того заповедного одинства, якое Господь здобыл на крыжи и затвердил своим у воскресеньем. Только так наша сапраўды воскрес с формального витания становится подтверждением сапраўднасці падзеі, якая адбылася, перамогі над смерцю, перамогі над грахом. Дорогие браты и сестры, быть христианином значит нести пасхальную силу любови нашим близким. Там, где нам бачится безнадейность гора, злоба и пекла, там Господь, усталёвывая свой крыж, каб разорвавши путы граху, зазять святлом радости, сенсу и любови. Мы, христиане, спадкаемцы Пасхи Христовой. И Пасха – это не падзея одного дня. И она не завершается нават у Вознесеннем и Пятидесятницей. И она заўсёды там, где мы силою Божию перемагаем грех. Будем же идти за Христом у воскреслым, каб радость наша была досконалой, каб ни смерть, ни жыццё, ни цяперашняе, ни будучае не отлучали нас от Господа нашего Иисуса Христа. Любовь же до Господа нехай буде для усіх нас силою, якая умацоўвае ў любові до ближнего и до нашей батькаўшчыны.
Не трэба думаць, што Гасподь бліжэй да чалавека ў нейкіх асаблівых мясцінах, там, дзе нас няма. Будем тут, на зямлі продкаў, маліцца аб дараванні нам Божай благадаці. Вітаю пасхальнай радасцю суайчыннікаў, якія промыслам Божым знаходзяцца ў далечані ад радзімых. Няхай вашы сэрцы напаўняюцца святлом Христовага воскресення, каб людзі, якія вакол вас, бачылі вашы добрыя ўчынкі і услаўлялі Айца вашага, які на нябёсах. Як некалі прарок Ісая звяртаўся да жыхароў Іерусаліма, так і мы ў гэты славуты дзень Гасподні ўсклікаем: «Узрадуйся, народ Божий, бо прыйшло святло Твоё, і слава Гасподняя узышла над Тобою». Христос воскресе! Филарет, митрополит Минский и Слуцкий, патриарший экзарх усея Беларуси, Пасха Христова, 2012 год, город Минск. Толькі што мы паслухалі пасхальныя пасланні высокапрэсвяшчэннейшага владыкі мітрапаліта, з якім ён традыцыйна звяртаецца штогод усіх нас, віншуючы са святам. Пасланне прачытаў сакратар Мінскага епархіяльнага ўправлення протоіерей Мікалай Коржыч. І цяпер гучыць стихіра «Уваскрэс Ісус з магілы, як Ён і прадказаў, і даў нам жыццё вечнае і вялікую міласць». І зараз мы зноў зробім невялічкую паузу у нашай трансляцыі, каб паслухаць велікодныя віншаванні архіепіскапа Пінскага і Лунінецкага Сцяфана і епіскапа Бабруйскага і Быхаўскага Серафіма. Святая Церковь свидетельствует нам о том, что воскресение Господа нашего Иисуса Христа принесло для неба и земли неописуемую радость. Воспели торжество и ангели, воскресение Твое, Христе Спаси, ангели поют на небесех. Но еще большей радостью возрадовались на земле те, кто сподобил все увидеть воскресшего Господа. И весь мир исполняется духовной радости. Святая Церковь нас в эти дни призывает духовной радости восторжествовать воскресшего Христа Спасителя. Возрадоваться празднику воскресения, ведь воскресшего Христа могут те люди, которые с чистым сердцем, с чистой совестью встречают этот светлый праздник. Потому что Господь сказал: «Должны чистить сердцем, и тибатии Бога узрат». Еще Господь сказал апостолу Фоме: «Блаженны не видевшие, но и уверовавшие». Всех поздравляю с этим великим праздником, торжество торжеств. Желаю всем мира душевного, мира телесного, пасхальной радости, мира, благополучия. И чтобы воскресший Христос всегда был в ваших душах и сердцах ваших. С праздником! Христос воскресе! Воистину воскресе! Дорогие братья и сестры, сердечно поздравляю вас со светлым праздником Христова воскресения. Этот праздник мы считаем действительно Днем Победы. Победы Христа над смертью, победы вечной жизни.
Всякая победа сопряжена с жертвами. В данном случае жертвой является сам Христос. Сам Бог приходит на землю и восходит на крест для того, чтобы спасти весь мир от греха и смерти. Давайте станем участниками этой победы, участниками и причастниками вечной жизни. Хочется всем пожелать в этот день крепкого здоровья, мира, добра, чтобы во всей полноте действительно насладиться этим торжеством веры, воскресения Христова. С праздником Христос воскресе! Воистину воскресе! Мы зноў у Мінскім кафедральным саборы, дзе служыцца пасхальная утраня. Ужо гучыць 8-я песня, пасхальная канона, і у той час, калі мы слухалі віншаванне, была 7-я песня канона. Я некаторыя фрагменты з 7-й песні зараз вам нагадаю у беларускім перакладзе. Багамудрыя жанчыны следам за табою спяшаліся з пахучым мірам, але таго, каго яны шукалі са слязьмі як мёртвага, яму яны пакланіліся з радасцю, як жывому Богу, і вучням тваім Христе яны абвясцілі таямнічую Пасху. Христос уваскрэс з мёртвых. Мы святкуем умерцвенне смерці, разбурэнне пекла, пачатак іншага вечнага жыцця і ў захапленні апяваем віноўніка, адзінага Бога айцоў, благаславеннага і найслаўнейшага. Хачу звярнуць увагу яшчэ на адну асаблівасць пасхальнага богаслужэння, а іменно, што ірмоз, які спяваецца на пачатку кожнай песні канона, паўтараецца яшчэ раз у канцы. І вось гэты ірмоз, які спяваецца ў канцы песні канона, называецца катавасіяй. Цяпер ужо пачынаецца 9-я песня пасхальнага канона. 9-я песня канона мае тую асаблівасць, што замест звычайнага для пасхальнага канона прыпева «Христос уваскрэс з мёртвых» спяваюцца асаблівыя прыпевы на 9-й песні. Вось некаторыя з іх. «Велічае душа моя уваскрэслага на 3-й дзень з гроба Христа, падателя жыцця. Велічае душа моя добровольна перацярпеўшага пакуты і пахаванага і ўваскрэслага на 3-й дзень з гроба. Христос – новая Пасха, ахвяра жывая, ягня Божие, якое бярэ на сябе грахі свету». Асаблівай увагі заслугоўвае наступны прыпеў.
ангел ускликаў да благодатной: «Чистая дева, радуйся, и яшчэ скажу, радуйся, бо твой сын уваскрес на третий день из гроба, уваскрасіўшы мертвых. Люди, веселитеся». Гэты спеў выказвае веру царквы у тое, што першай пра ўваскрасенне Христова даведалася яго маці, прачыстая Дева Марыя. Славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Цяпер, пасля 9-й песні канона і малой Ектинии, якая следавала за 9-й песняй, гучыць эксапастиларый. Гэта спеў, назва якога паходзіць ад грэчаскага слова «высылаць» і указвае на тое, што гэты спеў некалі выконваўся адным або некалькімі пеўчымі, якія выходзілі, як бы высылаліся з кліраса, з таго звычайнага месца, дзе знаходзіцца хор і дзе спявае хор. Некалькі пеўчых сыходзілі на сярэдзіну храма і там спявалі. Адсюль вось назва эксапастиларий. А пераклад на беларускую мову гэтага спева, які толькі што прагучаў, наступны. «Плоттю заснуўшы, як мёртвый, ты, цар і Господь, уваскрэс на трэці дзень, уваскрэсіўшы ад тлення Адама і знішчыўшы смерць. Пасха нетлення, свету спасення». Цяпер гучаць радкі з псалтыра. Гэта біблейская кніга Старога Запавета, аўтарам якой з'яўляецца святы прарок Давід.
І з'явілася яна, напісана была яшчэ ў 9 стагоддзі да нашай эры. І гэтая кніга, якая змяшчае 150 псалмоў, такіх спеваў, вельмі часта выкарыстоўваецца у праваслаўным богаслужэнні. Старазапаветныя вершы псалмоў чаргуюцца з пасхальнымі стихірамі. Вы чуеце зараз стихіры на хваліць іх, і вось гучыць цяпер апошняя стихіра, вось яе пераклад на сучасную нашу беларускую мову. Дзень уваскрэсення, з замілаваннем прасякнемся урачыстасцю і абдымем адзін аднаго і скажам: браты, і тым, хто ненавідзіць нас, прабачым усё дзеля ўваскрасення і ўсклікнем: Христос уваскрэс з мёртвых, смерцю смерць перамогшы і тым, што ў магілах жыццё даўшы. І пасля гэтай стихіры яшчэ троічы гучыць пасхальны прапар. А пасля яго уважліва паслухайце слова святителя Иоанна Златоуста. Спасительное слово святого отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского.
Если кто благочестив и боголюбив, да насладится сим прекрасным и радостным торжеством. Кто слуга благоразумный, да войдет, радуясь в радость Господа своего. Кто потрудился постясь, да воспримет ныне награду. Кто по притче Господней работал с первого часа, да приимет ныне справедливую плату. Кто пришел и 3 часами позже, и тот да празднует с благодарностью. Кто вышел только с полудня, нисколько да не усомнится, ибо он ничего не решается. Кто промедлил до вечера, и тот да приступит, нисколько не сомневаясь, ничего не боясь. Если даже кто пришел и в последний час, да не смущается своим промедлением, ибо Владыка, любящий миловать и награждать, принимает последнего как первого, ублажает пришедшего в позднее время, как работавшего с первого часа. И последнего одаряет, и первому воздает достойно, и тому дает, и этому дарует, и дела принимает, и намерение приветствует, и деятельность ценит, и расположение хвалит. Поэтому войдите все в радость Господа своего, и первые, и вторые примите награду, знатные и незнатные, друг с другом ликуйте, воздержанные и необеспеченные, равно почтите этот день, постившиеся и не постившиеся. Возвеселитесь ныне. Трапеза обильна, усладитесь все, яства во множестве, пусть никто не уходит алчущим. Все насладитесь пира веры, все воспримите богатство благости. Пусть никто не рыдает о своем убожестве, ибо явилось общее для всех нас царство. Пусть никто уже не отчаивается из-за своих промедлений, потому что из гроба воссияло прощение. Пусть никто не боится смерти, ибо освободила нас Спасова смерть. Похищенный смертью угасил смерть, сошедший в ад пленил ад.